Это такі напой. Это называется Purple Drought. То есть мы яго п'ём нетрадыцыйна. Звычайна, лёд. Не з тых фужэраў. Не з тых фужэраў. Ну, натуральны Purple Drunk п'юць са льдом. З іншых фужэраў. Троицкое предместье. Вулиця Богдановича 7. I am a passenger. Я еду без квитка. У цягніку, набітым кантралёрамі. Я ни за что не слезу, не выйду з цягніка. Я страціў сорам, мне даўно не сорамна. Пачынаюцца дні красавіцкія, прачынаюцца вуліцы мінскія, адціраючы пыльныя лесвіцы, адзінока ў паціку месціцца шэры кот, белы жывот. Шэры кот, белы жывот. Эти люди ствараюць гісторыі, разглядаюць сябе ў маніторы. Ён жыве па нестворанай версіі, ён герой гарадской эпілепсіі. Шэры кот, белы жывот. Шэры кот, белы жывот. Шэры кот, белы жывот. Свежа Вавілона. Вежа Вавілона. Скончыцца трысненне, зберажы імгненне, Вежа Вавілона, непаразуменне. Усё па-новаму былое забытае, нібыта былое забытае, былое забытае, і зноў па-новаму, і ўсё па-новаму, новаму. Усё па-новаму былое забытае, нібыта былое забытае, былое забытае, і зноў па-новаму, і ўсё па-новаму. Успамінаў віно ад песні да восені, талоны прапітыя ўжо даўно. А ты, як заўжды, незразумелай радасці, гадуйся, каму цяпер. Сам той дурдом, як гаўно з малаком, то глядзі, будзем жыць яшчэ лепш. Ён містык і казачнік, той, хто згуляе ў цябе па-новаму, новаму. Усё па-новаму былое забытае, нібыта былое забытае, былое забытае, і зноў па-новаму, і ўсё па-новаму, новаму. Усё па-новаму былое забытае, нібыта былое забытае, былое забытае, і зноў па-новаму, і ўсё па-новаму. На месцы нірваны стаяў сельсавет, я ботаў нагамі ў нябеснай вадзе. Адчынены дзверы ў рай працінае, няхай скразняком ідзе. Санаторый дурдом, як гаўно з малаком, то глядзі, будзем жыць яшчэ лепш. А ты, як заўжды, незразумелай радасці, гадуйся, каму цяпер. Усё па-новаму былое забытае, нібыта былое забытае, былое забытае, і зноў па-новаму, і ўсё па-новаму, новаму. Усё па-новаму былое забытае, нібыта гнілое забітае, былое па-новаму, і зноў па-новаму, і ўсё па-новаму, новаму. І зноў па-новаму, былое па-новаму, і новае новаму. І зноў па-новаму, былое па-новаму, і новае новаму. Заходзьце, заходзьце. Я Рыгор, П'ёпагор, Урэсны Бугор і так далей. Я пішу нецэнзурную паэзію, чым, уласна, і займаюся пры жыцці. Але не гэта важна, а важна, што вітаю! Пытанне ад Адказвайце шчыра. Хто хлусіць будзе, няхай возьмуць францы. Калі-небудзь вас цалавала дзяўчына? Пяшчотна так, каб зводзіла яйцы. Каму адказвалі ўзаемна на позу сэрца і трошкі таза? Каму было ад пяшчоты цела? Ну што вы маўчыце? Мне таксама ні разу. Я ведаю, шчасце, яно схаванае, яно дзесь між Дарвінам, спадаром Фрэйдам, пірамідай Маслоў і Бодхісаттвам, не апошняе месца заняў Мендзялееў. Таму за шармовай паразай кахання я не чытаю самотнай гісторыі. Мы ўсё адно вечна не будзем разам. А келіх гарэлкі заўжды са мною. Чарка, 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 ошлянка, філіжанка, гарэлкі, літруха, бомба, келішак, пляшка, пасля тэтрапаку з пластыку мажам слоік, з віскі на закусь, сасіскі, дагона, пахмел і настойкі, балтыйскі кактэйлі і віна, куантро пад разліў, першы выезд Брусель, ЖКТ пасадзіў, піўцо з шакалядкай, шарлік з зефірам, кактэйль са стала заліваем масівам, усё, што гарыць, зверху соевы соус, і ўсё выпіваем на занюхаць суседа волас. Чарка, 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 ошлянка, філіжанка, чарнілка, цыроз і труна. Памінкі за дзеда. І для дзяцінкі першая чарка, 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 чарка. Ой-ой-ой, горло мое, горло. Бывай, абуджаная сексом, дорогая. Я не чакаў, што ты прачнешся, думаў, усё. Я думаў, ты заўчарашчы сканала, і мой учынак згіне ў небыццё. Але ты абудзілася, жывая, стаіш перада мною не ў труне. Ты ж падкажы, я, можа, закапаю. А ты крычыш, не плісні сільвупле, ты ж падкажы, я новы, не барака, я ў моргу-то працую пару дзён. Да я не глупасін на філфаку, прыйшоў на працу, а спакус мільён. Ты збегла, хутка прыйдуце за мною. Не ўзяў ні тэлефону, ні імя. Дык што мне тыя сваркі, горш болю, калі жыццё сярод жывых хлусня. Цябе спаткаў на нейкай імпрэзе. Мы перайшлі да справы вельмі хутка. Я падышоў на блізкую адлегласць і рэзка засадзіў цябе ў маршрутку. Не, не адшыў, не зафрендзоніў і не кінуў, а проста зразумеў, што вы не ўсталі. Паэзія мая занадта брыдкая для вашай падмытай маралі. Мне зэдлік падаеце толькі з вечара, паручыку пры гэтым прыгадалі. Ёсць і мае вершы надта нізкія для вашых закароткіх фестываляў. Мы з вамі захапляемся нязручным. І марна ўсё. Ды што б там ні казалі. Мае апладысменты надта гучныя для вашай надта вузенькай залы. Ох, хорошо. Твой новы бойфрэнд не порхае мозг, не курыць увогуле, малайчына. Ён не п'е таго, што гарыць, а сам падпальвае немагчымае. Ён дорыць табе дабро. Ён лепшы каханка, ніж я, магчыма. Чэмпіён унілінгуса і пагаднення, ну хоць ён-то нармальны мужчына. Самае страшнае, што твой новы бойфрэнд, то мая былая дзяўчына. Хто закусваў піўцо шакалядкай? Хто над вогнішчам смажыў зефіркі? Хто ў паходзе жлуксіў з даяркай самагонку з пакеціка дзіркі? Хто збіраў сонныя яблыкі ў кошык, па сезоне гнаў сідр, медавуху? Хто браніўся, нібыта сапожнік, калі я заспяваў саладуху? Хто прыносіў снарады дадому, пілаваў іх потым нажоўкай? Хто піліў бранезалеты з патронаў? Хто ты ёлупень з каменнай горкі? Хто задрочвае трасу на выезд па маршруце Чухны-Бараўляны? Хто з зоны камфорту не вылез, а скаціўся ў соракатан п'яны? Хто спявае семіцкія спевы, а пасля ідзе паліць сінагогі? Хто прыходзіць у госці ў кіпе у гадзіну журбы і трывогі? Все сябры мае, зелы гісторыкі, прывітаннішкі вон таму століку. Учора на відэа бачыў Ісуса, новую порназорку. Ён пранікаў у твоё сэрца наўпрост, хутчэй за чужыя словы і тэксты, хутчэй за чужой прапаганды кампост. Праз грудзіну разводзіў рукамі, ды ўстаўляў праўду. А праўда яго цякла праменнем прама ў твою падкорку. Учора на відэа бачыў Ісуса на паўстаўкі за Магдалену, вельмі самотнага звонку. У майго сябра была дзяўчына, я так хацеў яе павяртаць, але яна сышла да жыда, бо яна была... Ляці, ляці за мора, ляці ў далёкі край, і волю палестынцаў спаткай, спаткай. Сёння на вуліцы мінус 20, мінус 20. Долю, блядь. Я на розных мовах гатовы хаять і праклён да надвор'я свой паўтараць. Ты ідзеш па вуліцы ў лёгкай куртцы, што да дупы толькі змагла дастаць. Твае яйкі сціснуліся ў маршрутцы. Хутка прыйдзеш дадому, будзеш адаграваць. Снегу проста няма, горад дыхае парай, ля прыпынку да смерці замёрз жабрак. Сёння ты раззлавалась і нашаравала, каб ніхто не прачнуўся. Ніколі, ніяк. У тваёй кватэры няма атаплення, ёсць алтар Тамары і котка на ім. Ты прасіла ў яе ад мяне пазбаўлення. І вось я выжыў. А з табой херувім абпявае дзею тваю паганскую і рыхтуе да пекла тваю душу сослать. А у нас все спокойно. У нас минус 20. Минус 20. Курва, пердуля, блядь. Не хочу. З табою горша, яка запомніць яго. З табой песня не будзе? Зараз. Зараз. Ой. Дзяўчынка нейралектрык, параноя на хвосте. Кенты подсыпали проблем и потонула в вине. Здоровыми бывайте, дай вам Богу хату гостей. Полетела, хотеть вас не хотела. Светик натуралки пакетик. Светик лотерейный билетик. Светик, венерочный букетик. Приветик, Светик, приветик, Светик. Ловила зорки за каўнер, да и залила меры звыш. Хоть до холеры манер, килбасить так, что и не зловишь. Зацанила памер, як меў намер піянер, заспіртаваны трошкі шчасця блакіт памер. Тима, Тибирика, веселая клиника. Люся з небесами, сироп с парадоксами, котики, смайлики, лепятся файлики, прыгает параноики, и нет-користальники. Тимати лирика, веселая клиника. Люся с небесами, груди кокосами, котики, смайлики, лепятся файлики, привет параноики, суицидальненько, Тимати лирика, веселая клиника. Люся с небесами, сироп с парадоксами, сироп с парадоксами. Раптам ты пачынаеш вымаць ключы, закрываючы дзверы, як быццам нехта прыйдзе, пакідаць святло на кухні і ў пакоі, абазначаючы сваю прысутнасць. Перачытаўшы усе кнігі, дзе між радкоў выкрытыя словы, якія ніхто не скажа. Слова, прамоўленае ў паветры, у горадзе туманаў і лістападаўскага снегу, не вартае ніякага сэнсу. Раптам ты разумееш, што адсутнасць нічым не адрозніваецца ад наяўнасці, а прысутнасць азначае наяўнасць, што сам хацеў мець сябе як рэч на пустой кухні і меў на гэта поўнае права. Свет стаецца рэччу, голасам, хваляй на пустой кухні. У горадзе туманаў у лістападаўскім снезе. З лёгкасцю уяўляю, як рукі сціскаюць белую шыю. На раз, два, тры, ледзь заўважны похруст думак, што ў гэты самы час праносіцца ў галаве. Марнае, бязглуздае самашкадаванне. Няскончаныя справы, левыя і правыя, распачаты блок, сусед ідыёт, зламаны ровар, прага цвёрдай глебы для хісткіх ножак. Напамін у нататніку, пералік дзён нараджэння, сістэма каардынат. Урэшце, кожнае кацянё трапляе на сваё неба. Урэшце, так і не ясна, хто кат. Спочатку, что весело не будет, сори. Ну, ну блин, ну да, вы что мне зрабіць ужо? Я несаразмерна малая для гэтага свету, які мае рысы твару маёй маці. Мне б хацелася і забіць яго, і пяшчотна кранаць. Я несаразмерна малая для гэтага свету, які мае выключна свае мэты і на мяне. Я несаразмерна малая для гэтага свету, бо дрэвы растуць без дай прычыны, пакуль мы будуем чарговы атамны помнік і крычым, што хтосьці іншы, без сумневу, гомік. Пра гэта пішуць хіпцюры ў прыбіральнях і ліфтах. Між тым аблачыны не маюць прыкметаў, а дрэвы голасу. Я б кранала неба наўпрост, калі б тое не патрабавала шырокага грамадскага розгласу. Я не хачу быць жанчынай у грамадстве прыгонных фрыкаў. Я не хачу быць маці там, дзе мае дзеці не зведаюць роднага слова. Я не хачу вычварэнства і помсты, змовы вузкага літаратурнага кола няздатных габрэйскіх кацаў. І тым больш не хачу друкавацца ў мастацкай літаратуры. Я не хачу яшчэ раз праехацца грудзьмі па падлозе аўтазака, каб вызнаць годнасць да гэтай зямлі. Я не хачу ведаць, як вашыя бацькі толькі і рабілі, што працавалі і пілі, працавалі і пілі, працавалі і пілі. А вось я не хачу вырваць з сэрца вершы, прыносіць іх вам у далонях і маліць пашаны. Я не хачу, каб нябесныя сілы забываліся на свае зямныя караблі. Я не хачу, каб раніцай здання ў метро крычалі мне «Се ля ви». Я не хачу адчуваць сябе тут ахвярай забойстваў і ганьбы. Я не хачу бачыць, як бруд сцякае са сценаў амфітэатраў, і не хачу глядзець, як апошні святы амывае рукі ў крыві. На гэтым месцы мог бы стаяць Манмартр, прыгожы эдэмскі сад, дзе кожны як родны і ўсе самі сабе князёўны ці каралі. На гэтым месцы, дзе вы па сутнасці яшчэ не жылі. Дзякую. Трымай маё сэрца, любі мяне вечна. Ёсць маса прычын, каб адчуць сябе вольным і чалавечным. Ад вясны за хвіліну аказацца шчаслівым. Узнёслы верш з думак звычайных і слоў наіўных. Вось новае неба сваімі рукамі. Усё, што сапраўднае ёсць паміж намі, робім мы самі. Трымай маё сэрца, любі мяне вечна. Ёсць маса прычын, каб адчуць сябе вольным і быць чалавечным.